У дзень абаронцы айчыны словы падзякі атрымлівалі не толькі ваеннаслужачыя. У Пінскім раёне ушанавалі бацькоў, чыя сыны выдатна нясуць вайсковую службу. Словы падзякі за годнае выхаванне сыноў у свой адрас пачулі маці 7 дзяцей, экспедытар лагічынскай глепэпекарні Тацяна Гусарэвіч і бацькі 3 сыноў Святлана і Александр Нарывончыкі. Менавіта іх сыны летась былі адзначаны персанальнай падзякай за выключна выдатную службу. У тым ліку ад камандавання войскаў Казахстана за праяўлены прафесіяналізм падчас сумесных вучэнняў. Служив 2 года по контракту, продлил еще на 1 контракт. Ему все нравится. Есть достижения, есть грамота, и не одна. Также приятно, когда пришло письмо именно с воинской части, благодарственное. Это очень было приятно. Понимаю, что не зря влаживал силы в детей. Воспитывали, что были настоящими мужчинами. Вот. Но Всех 3. я думаю, что сын это доказал. Да. Вот, на данный момент переходит на службу на контракт. Вот, остается в своей части пока. Вот. Ну, все нравится. У шматдзетнай сям'і Гузарэвічаў гэта ўжо другі ваеннаслужачы. А вось у сям'і Нарывончыкаў следам за старэйшымі братамі прафесію радзіму абараняць абраў нават самы малодшы сын. Зараз ён вучыцца ў брэсцкім кадэцкім вучылішчы.